Прывітанне. З вами канал Свабода Прэміум. Я Юрий Дракахруст, а таксама удзельнік нашай сённяшняй гутаркі, палітычны аглядальнік радыё Свабода Валер Кармалевич. Валер, прывітанне. Вітаю. Тэма нашай сённяшняй гутаркі – гэта некалькі важных заяваў, якія прагучалі сёння і учора з вуснаў Александра Лукашэнкі. Учора ён рабіў гэтыя заявы на нарадзе з сілавікамі, а сёння ў інтэрв'ю кіраўніку расійскага інфармацыйнага агенцтва Дмітрію Кісілёву. Дык вось, сёння Лукашенко заявіў, што калі ядерная зброя НАТО вернецца ў Польшу, прыйдзе ў Польшу з Нямецчыны, то ён попросіць Пуціна вярнуць ядерную зброю ў Беларусь. Дарэчы, літаральна пазаўчора, пару дзён таму, 25 гадоў вываду ядернай зброі з Беларусі, а вот Лукашенко як бы дэманструе гатоўнасць яе вярнуць. Валер, што азначае гэтая заява, прычым з такімі умовамі, калі ядерная зброя трапіць Польшу, а калі не трапіць? Дарэчы, там Кісілёў спаслаўся на словы Столтенберга, што калі Нямецчына не адмовіцца ад этой зброі, то нейкая краіна на ўсходзе, там можа быць, нормально кажучы, Румынія, Балгарія. Так тым не менш, якое значэнне вот этой заявы Лукашенко? Гэтая заява ідзе у плыні той логікі, якую Лукашенко развівае ўжо больш года пасля прэзідэнцкіх выбараў. То бок, Беларусь як мадэль крэпасці в аблозе, вакол якой усе ворагі, і таму трэба максімальна мабілізавацца, мабілізаваць номенклатуру, мабілізаваць дзяржапарат. І гэта, дарэчы, апраўдвае любыя палітычныя рэпрэсіі, таму што калі ворагі вакол, то якая там дэмакратыя, якое правасуддзе. І гэтая лінія ідзе з мінулага году, калі падчас піка масавых рэпрэсій ён казаў, што Польша збіраецца пачаць вайну з Беларусю, захапіць Гарадзенскую вобласць, і таму нават нейкія войскі руху да мяжы і так далей. І цяпер прыкладна тая ж самая логіка. Усе ягоныя выступы апошняга часу вельмі такія моцныя, мілітарызаваныя. Увесь час вінавачвае суседзей у напружанні, увесь час пагражае ім. І сённяшняя заява – гэта лагічны крок на гэтым шляху. Чым яшчэ можна напужаць суседзяў, як не ядернай зброяй. І тут яшчэ такая логіка. Лукашенко ўжо не першы раз кажа, што можна яго зразумець так, што калі вы мяне не прызнаеце, то можа быць вайна. Вось пужаць вайною увесь час і беларусаў, і суседзяў, вось да такой логікі, я думаю, не ўсе дадумаюцца. То бок, калі не будзе вонкавай легітымнасці, не будзе вонкавага прызнання, то можа быць вайна. Вось у рамках гэтай логікі я бачу ягоныя сённяшнія заявы. Валер, а можа быць, то, пра што вы гаворыце, это сапраўды мае месца. Але можа быць, менавіта ў гэтым сюжэце працуе крышачку іншы механізм. Бо да апошняга часу НАТО, Злучаныя Штаты не размяшчалі ядерную зброю далей на ўсход ад Нямецчыны. І это было даволі важное решение, бо во всялякіх ядерных разліках як бы паняцце падлётны час, яно вельмі важнае. Чым бліжэй ракеты, адпаведна да патэнцыйнага ворага, Расіі, скажем, тым, як бы больш для яе небяспекі. І можа быць не выключана, што менавіта з пункту гледжання ядернай
як бы бяспекі, нават самыя там лепшыя гады, часы, калі у Лукашэнкі там былі самыя лепшыя адносіны з Еўропай, калі б змяніўся ядерны баланс в Европе, то Россия все равно примусила яго, ціснула б на яго, каб ён размясціў ядерную зброю у себе. То есть, магчыма, это пытанне па сутнасці не звязана с уласна беларускай калізіяй. Ці вы з гэтым не згодны? Ну, вот сегодня Путин заявил, что там есть некая такая суперракета, вот, якая там вельмі моцна, вельмі хутка ляціць и так далее. Вот. Я лічу, что реальная реализация этой идеи близкая до нуля. По той простой причине, что, по-першае, гэта ніяк не патрэбна сёння России. Калі там сапраўды у Польши з'явится ядерная зброя, то есть Калининградская область, где можно разместить такую зброю, может, она там уже есть, кто ведает, вот, и таким образом, таким чынам нейтрализовать вот гэтыя магчымыя пагрозы з боку Польши, з боку НАТО. А вот размещать в Беларуси ядерную зброю, ну, ведаеце, с улікам тых няпростых адносін паміж Путиным и Лукашэнкі, гуляться в такую гульню, як ядерная зброя, я думаю, в Москве при всіх, так сказать, их поглядах на ситуацию наўрад ці магчыма. Путин не добирая Лукашенко. И в такой ситуации как бы ставить там ядерную зброю, ну, калі ты ставишь ядерную зброю, то треба быть полностью упэўненым, что ты можешь ею скарыстацца у патрэбны момант. А вось у гэтай ситуации, в якой зараз знаходзяцца и знаходзіліся заўсёды беларуска-расійскія адносіны, вот такой упэўненасці няма. Тому я тут вельмі скептычны. Валер, а може в дадзеным выпадку як бы вот сэнс этой заявы, як і многіх іншых заяваў, як той казаў, пагроза мацней за выкананне. Не ў тым, каб вот реально як бы запрасіць эти ракеты, тым больш на умовах, якія хутчэй за ўсё не спраўдзяцца. Бо вот, дарэчы, паводле апошніх заяваў новага кабінету нямецкага, які вот у хуткім часе прыйдзе да ўлады, яны якраз падкрэсліваюць, што яны не збіраюцца дамагацца выводу ядерных зброй, так што ввогуле тут няма прадмету насамрэч. Але магчыма, тым самым Лукашенко лішні раз дэманструе сваю лояльнасць Путину, готовнасць вот як бы у пэўным сэнсе ахвяраваць сваім суверенитетом, вот мы, коли ласка. Это не так? Это не может быть мэтай ввогуле вот этой заявы? Ну, часткова так. Это демонстрация лояльности России, это зразумела. Но я тут бачу інший размен. Я тут бачу ситуацию, что Лукашенко продае России украинский кейс. И Крым, и вчорашние заявы про то, что в выпадку войны на Донбассе Беларусь вступит в войну на боку России. Вот Лукашенко хочет заплатить России фактично свою серьезную перемену позиции по Украине и нечто вельми важное атрымаць от России. Вось украинский кейс, я думаю, гэта размен, гэта обмен, значит, на некую вельми важную саступку, некую важную падтрымку з боку Путина. Я б так разглядал. Тому тут как раз украинский кейс больше важный в этом сенсе, чем вось гэтая заява про ядерную зброю, якую, я думаю, всерьез Россия не разглядает. Это сапраўды другі пункт, які я хацеў з вами абмеркаваць, але ведаеце, мне здаецца, што іх трэба як бы па раздзяленнях. Вот спачатку сённяшняя заява Кісельова, да яе Лукашенко пэўны
час ішоў. Мы памятаем, спачатку ён яшчэ летом казаў, што я вот, значыць, дазволю там рейсы Белавия, в Крым так і не полетела Белавия. Потым 4 лістапада, калі падпісалі саюзныя дамовы, ён перадаў там прывітанне крымчанам, згуляў цэлы спектакль, што ой, Владимир Владимирович, а чё ж вы меня в Крым не запросили? Да? А потым была заява Макея про тое, што Крым это Россия. И вот теперь как бы разынка на торте, да, Крым, значит, российский. Я збіраюся туды, до речі, пакуль не поехал. Вот на ваш погляд, якой можа быць рэакцыя Украіны? Справа ў тым, што вельмі цікава, вот пасля 4 лістапада, калі Лукашенко, значит, вот весь спектакль разыграў, што маўляў, а што ж вы меня не запросили, перадаў прывітанне крымчанам, МЗС Украины ніяк не адрэагаваў. То есть яны чакалі, ну, как бы апошняга слова. Вот ці можна сказаць, што сёння это апошняе слово в интервью Киселёва было сказано, и Украина что-то будет рабіць іншае, не такое, што яна рабіла раней. Я думаю, што апошнім словам будзе рэальнае наведванне Севастополя, рэальнае наведванне Крыма. Вось таму Украіна, калі будзе рэагаваць, то не столькі на словы, сколькі на дзеянні. Ну, давайте закончим вот эту, так сказать, тему, на что обменял Лукашенко Украину. Я думаю, что это была такая козырная карта, апошняя карта, якую Лукашенко достал с кишени и теперь спробуе этой картой згуляць. Лукашенко хоча, каб Путин падтрымаў яго варыянт транзита ўлады и референдум, звязаны с гэтым проектом. У меня такое ўражанне, что Путин даволі моцна пярэчыць таму варыянту, які прапануе Лукашенко, і адсюль тыя напружанні, якія былі ў кастрычніку, вось, і калі там Путин не захацеў прыязджаць у Мінск і так далей. І вось цяпер Лукашенко дастаў апошнюю карту, якая яго есть, гэта Крым, і гатоў ёю згуляць. Ці прыме гэтую саступку Москва? Ну, гэта пытанне. Што тычыцца Украіны? Ну, па-першае, я думаю, сапраўды, што рэакцыя Украіны будзе пасля візіту, а не пасля заяваў. Но не ўпэўнены я, што Украіна гатова даволі радыкальна, скажем так, меняць адносіны з Беларусю не на ўзроўні рыторыкі, не на ўзроўні заяў, а на ўзроўні, скажем, абрубання нейкіх эканамічных сувязяў, на ўзроўні падтрымкі эканамічных санкцый Еўразвязу і ЗША. Вось ці гатова сёння на гэта Украіна, я вельмі сумняваюся, таму што даволі вялікая залежнасць Украіны ад беларускага бензіну, ад беларускага бітуму, і замяніць яго сёння вось для Украіны, ну, не то, што немагчыма, но але вельмі цяжка і вельмі дорага. Ось. Таму думаю, што рэакцыя Украіны будзе жорсткая на ўзроўні рыторыкі, а вось на ўзроўні нейкіх эканамічных дзеянняў, найперш эканамічных. Я думаю, што тут Кіеў будзе вельмі, ну, скажем так, доўга, падрабязна, скрупулёзна лічыць, што страчвае і што набывае. Ну, Валер, я, может быть, не зусім з вами пагаджуся наконт вот мотивации. Мне не здавалася и не здаецца, что Путин так уже, что называется, костьми кладется, как не дать Лукашенку реализовать той ці іншы проект Конституции. Ну, зразумела, у Кремля есть свои пераваги, свое бачанне, але мне здаецца, што ёсць матыў, які ляжыць, ну, на паверхні, абсолютно відавочны. Вот завтра Еўразвяз прымае наступны пакет санкцый. Ужо ідуць размовы пра 6-й пакет, дзе будзе там яшчэ больш жорсткія санкцыі. Санкцыі
все больше и больше, вот скажем, в снежні уже пачнуць фактычна дзейнічаць тыя сектаральныя санкцыі, якія былі ўведзены ў папярэднім пакеце. А любые санкции – это страты, там. Закрывать. Чем? Грошима. А где взять? И поэтому, мне сдается, вельми простое тлумачение на поверхне. Вот оно. Вот для этого все и робится. Ну, может быть, и вы маете рацию. Справа в том, что мое тлумачение, оно не зусім суперечить вашему. Магчыма, і палітычныя пытанні ёсць, і наконт Канстытуцыі, але я думаю, што пытанне грошай, прынамсі, не менш важна. Оно абсолютно відавочна. А зараз вот я хочу з вами абмеркаваць вот это пытанне, учорашнія такія грозныя заявы. Некаторыя увогуле вот так спрымалі, там, што Лукашенко абвясціў, што ён гатовы ваяваць разам з Расіяй плечо да плеча з Украінай. А Лукашенко насамрэч сказаў трошечку іншае. Он сказаў, што калі будзе вайна, калі там Захад, значит, ее справакуе, там, в Донбассе, в іншых месцах, то мы не будем у Баку. Мы будем на боку России. Але это, формально кажучи, из этого не вынікае, что мы будем воевать разом с Россией. На боку быть можно по-рознаму, морально падтрымліваць можно. Можно, конечно, некой вайсковой инфраструктурой, но формально кажучи, он не сказал, что он будет воевать. Бо так здаецца, што ён все ж таки пролічвае рызыкі для сябе. Зразумела, там лёс там украінцаў ці беларусаў, магчыма, его не турбуе, а свой турбуе. Вот як вы лічыце, ці все ж таки вот его учорашнія заявы трэба чытаць так, вот як бы, што я буду воевать. Калі узнікне натуральная, как бы широкомасштабная война России и Украины, России, мы будем воевать разом с Россией. Он так сказал. Это вынікае з его слова? На мой погляд, вынікае. Іншая справа, я тут з вами згоден, што паміж рыторыкай і рэальнай справай дыстанцыя вялікая. Тут зразумела, калі пачнецца рэальная вайна, то будзе шмат разоў, так сказать, прыміраць, выміраць і разлічваць все плюсы і мінусы. Но тое, як гэта прагучала цяпер, яно не дае ніякіх, на мой погляд, сумненняў наконт таго, што ён сказаў. Ён сказаў, што калі пачнецца вайна на Донбасе, тады Беларусь не застанецца ў баку, і зразумела, на якім баку яна будзе падчас гэтай вайны. Мне падаецца, тут як бы відавочная логіка, відавочная пагроза, і гэта можна чытаць так, як было сказано. Ну, мне, например, здаецца, что все ж таки есть как бы три момента, вот, которые, поводле которых можно все-таки это прочитать иначе. Лукашенко, при всей как бы уплыве на его там громадской думки, але тым не менш, ён разумее, что такая война будет крайне непопулярна в Украине. Нават меньше, чем в России, тем не менее, это факт. Другие, это то, что прямой удел боевых денег, это нарваться на все наступства, на санкции, которые обрынутся, адские санкции на Россию, калі Беларусь будет удельничать, это и на Беларусь. И это все будет непоравнально с пятыми, шестыми всякими пакетами. А самое главное, калі он в этот как бы вир закрутится, то тады так ли он стане патрэбны России? Тады российские войски так ці інакш окажутся в Беларуси, а далее уже схема Лукьянова. Когда Россия ставить свои войски в Беларуси, то навошта и Лукашенко. Принамсі, Лукашенко робится не обовязковым, и Лукашенко это все выдатно разумеет. Адсюль вынікае, что это, ведаеце, вот калі параўноўваць лёс вот таких вот молодших партнеров, был Муссолини и был Франко. Франко тоже послал блакитную дивизию на всход в СССР.
Ну, этим і абмежаваўся. А Муссаліні удзельнічаў значна больш шырока. Ну, хто чым скончыў і як. Вы думаеце, Лукашенко хоча лёсу Муссаліні для себе? Я задаю тады тое ж самае пытанне, наколькі папулярна ў беларускім грамадстве ідэя вяртання ядзернай зброі. Я думаю, што не вельмі, нават сярод прыхільнікаў самого Лукашэнкі, як і пагроза вайны з Украінай, менавіта сярод прыхільнікаў самого Лукашэнкі. Але ён на гэта ідзе, таму што, на мой погляд, сёння логіка ягонага мыслення адбываецца ў вельмі вузкім калідоры. Ён не глядзіць далёка наперад, не глядзіць шырока на праблему, вось так, як вы ее сфармулявалі. Я думаю, што яго мысленне дастаткова вузкае, на кароткім гарызонце, і ён цяпер вырашае, ну, скажем так, вельмі простую праблему. Таму што калі вот гэтыя санкцыі запрацуюць, калі яны дадуць эфект, это павінна прайсці, ну, по крайней мере, хаця паўгода, а референдум ён у лютым. І праводзіць рэферэндум у піку Пуціну, ну, вельмі, мне падаецца, некамфортна. І таму вот цяпер ён рашае тую праблему, якая стаіць сёння на парадку дня, ці не сёння, а вот на первыя 1-2 месяцы. А потым, калі ён вырашыць гэтае пытанне, можна будзе брацца і за другія. І, дарэчы, кажучы, ну вось хутка рэферэндума Канстытуцыю так і не надрукавалі. Я думаю, што і вось па гэтай прычыне таксама. Таму што некія пераходныя моманты, якія будуць ключавымі для прыняцця гэтай Канстытуцыі, не хацелася б як бы іх рэалізоўваць у канфлікце з Расіяй. Ось у гэтым праблема. Праблема вузкасці сённяшняга мышлення Александра Лукашэнкі. Ну, и еще раз я все-таки хотел бы у вас докладнить вашу думку, хотя вы ее уже сформулировали, что в адрозненне от, скажем, заявы про Крым, якая больше такая как бы символичная, вот то, что было сказано про войну, это как бы, ну, уже некий обовязок. Это некое реальное обещание удельничать в войне. Так вы это воспринимаете? Ну, так, это реальное обещание. Іншая справа, што ад абяцання да яго рэалізацыі вялікая дыстанцыя, асабліва калі гэта тычыцца паводзін Александра Лукашэнкі. Але то, што гэта было фактычнага абяцання, гэта была дэманстрацыя гатоўнасці Расіі, і гэта была, так сказаць, дэманстрацыя камусьці яшчэ, Захаду, Украіне. Вось, таму вось такімі заявамі не кідаюцца проста так. Добра, дзякуй вялікі, Валер, што вы так хутка адгукнуліся. Мы это с вами все абмеркавалі. А затым, як падзеі будуць разгортвацца далей, наши гледачы могуць сачыць на YouTube-канале Свабода Прэміум і Тэлеграме Свабоды. Всяго найлепшага. Побачення.